Праблема ў тым, што людзі звыкліся з тым, што лыж гэта нешта такое вельмі таннае, непрэзентабельнае, але гэта насамрэч не так. З'явілася ідэя, што яны выглядаюць нібы як частка даспехаў старажытнага рыцара. Вырашылі звярнуцца да вытокаў і выбралі менавіта вось слова волат. А раз гэта волат, раз гэта наш беларускі магутны дужы чалавек, то вырашылі, што трэба неяк зрабіць імітаваную калекцыю, прымеркаваную менавіта да волатаў беларусаў, менавіта старажытнае сярэднявечча. І менавіта тры вось гэтыя чалавекі, яны самыя вядомыя нашыя палкаводцы сярэднявечча. Гэта Канстанцін Астрожскі, які вядомы за знакамітую Аршанскую бітву, это Міхал Глінскі, які вядомы за Клецкую бітву з мангола-татарамі, і гэта Давыд Гарадзенскі за яго шматгоднае супрацьстаянне з крыжакамі па абароне Гародні. Канешне, мы павялічваем колькасць выпушчаных гадзіннікаў, але у нас ёсць дэфіцыт кадраў, якія мы не можам замяніць. Ёсць на заводзе некалькі людзей, якіх я асабіста лічу проста геніямі і не магу ні з кім параўнаць. Я нават не ведаю, хто можа прыйсці і замяніць іх проста так з вуліцы. Таму што гэтыя людзі з каласальнейшым вопытам, і знайсці іх у Беларусі, я думаю, што на сённяшні дзень немагчыма іх замяніць няма кім. Але што трэба дадаць, гэтыя людзі, яны самаадданыя. Яны працуюць тут ужо па 20, напэўна, год. І калі ты ім прыносіш сваю новую ідэю, што-небудзь зрабіць нанова, іх загараюцца вочы. Видите, вот Ирина Васильевна сидит, тут золотые руки на любую марку тебе починит, это далеко за 60. У нас же ёсць калекцыі, якія называюцца вытокі. У нас ёсць калекцыя, якая называецца вышыванка, якая прысвечана нашым знакамітым павукам з саломы. Наша знакамітая, зноў-такі, лімітаваная калекцыя унескладовая, пра якую ўсе памятаюць, усе гавораць. Таксама гэта ўсё наша беларускае, ўсё ідзе на папулярызацыю менавіта беларускай мовы і беларускай культуры. Унескладовая было ўжо 2 ці 3 гады таму, але заўсёды прыходзяць людзі і пытаюцца, першае, што яны пытаюцца, гэта ці засталіся яшчэ ў вас унескладовыя. Если бы это были обыкновенные часы, которые там ничему не посвящены, ни к чему не приурочены, то, то есть не было бы такого прямо ажиотажа. Людей вот подкупает еще то, что, и приятно, люди, то есть тоже оценивают. К нам приходили люди, приходил мужчина из Академии наук, то есть он реально отозвался хорошо о нас, то есть похвалил, говорит, реально молодцы. Молодцы, потому что, реально люди порой забывают об истории своей страны, соответственно, это здорово, то есть чтобы хотя бы люди помнили таким образом даже, что сделали там для них их предки. Мне падаецца, гэта такая нармальная тэндэнцыя, калі завод знаходзіцца ў Беларусі, у нас ёсць свая мова, чаму б яе не распаўсюджваць, чаму б яе не прапагандаваць.